Мне вельмі спадабаўся гэты сезон. Наведал амаль што ўсіх хатнія матчы Крумкачоў. Вось гэта мой трэці матч на выездзе. Шмат якія матчы спадабаліся, але больш, напэўна, з Мар'інай Горкай. І менавіта я чакаю таксама сённяшні матч. З гэтым горадам звязана не толькі тое, што наша каманда сёння паехала сюды, но і тут жывуць зараз мае бацькі. Паездка ў гэты горад як два ў адным. І наведаць сваіх бацькоў, ну і паглядзець, я думаю, цудоўную гульню сваёй любімай каманды. Змяніўся склад, нават змянілася поле стадыён, на якім мы гулялі ў вышэйшай лізе. Але гледзячы на нашых заўзятараў, якія прыходзяць на стадыён, гледзячы на гэтыя песні, падтрымкі, крычалкі, я нават не адчуваю, што нешта змянілася ў горшы бок, наадварот. Мне здаецца, што дзякуючы другой лізе мы яшчэ больш аб'ядналіся і сталі яшчэ больш такой дружнай сям'ёй, і гульцы, і заўзятары, і супрацоўнікі клуба. Вельмі падабаецца. Я бачу, што гэта не асобныя гульцы, а на поле суцэльная каманда, якая ведае, што рабіць. Хай, можа, не заўсёды атрымліваецца на 100%, але у большасці каманда правільна ідзе да сваёй мэты. Я думаю, што мы будзем у наступным годзе гуляць у першай лізе.